Пам-пам-пам. Відзік. Што ў мяне ёсць сказаць Ну. на самом пачатку адразу уварвуся з нагі з тэмай уладар пярсцёнкаў. Я амаль што зноў пераглядзеў. Кіно? Учора дарабіў вялікае відэо, ўсё выпусціў, сеў і такі все. Цяпер я зарабіў на тое, каб паглядзець 3 часткі уладара пярсцёнкаў. Я так кайфанул, я яшчэ не даглядаў, толькі сёння даглядаў яшчэ трэцюю. Па-першае, я знайшоў рэжысёрскую версію, хто не глядзеў рэжысёрскую версію, і калі вы даўно глядзелі ўладар пярсцёнкаў, гэта тэма. Таму што ты такі глядзіш і не разумееш. Па-першае, гэта як-то ёсць же, як называется, эфект Манделы ці нешта падобнае, да, типу падмена ўспамінаў, але так. насамрэч яно было па-іншаму выглядала. Так. Вось, нешта прыклад. Так, карацей, падмена нейкіх успамінаў. У прынцыпе, наша псіхалогія чалавечая, яна ў прынцыпе умее змяняць нашы ўспаміны, тым больш, чым далей яны адбываліся, у якім дзяцінстве, там, псіхіка можа і вымяшчаць успаміны, асабліва, калі яны не самыя прыемныя, і змяняць іх. Дык я гляджу, я не магу зразумець, ці тое было ў старым кіно, ці гэта нешта новае, ці я гляджу нейкія сцэны, я такі гляджу, там ж па-іншаму там было. І я не магу зразумець, ці там сапраўды было па-іншаму, ці гэта я простое, што я думаю, гэта ж рэжысёрская версія, пэўна, тут нешта па-іншаму нешта зрабілі. Карацей, не магу зразумець, ці то сапраўды нейкія сцэны дадалі, ці яны былі у тых старых версіях, ці не. Факт, што застаецца, што я паглядзеў, у мяне яшчэ учора пайшоў дождж, тут грымела, і я гляджу уладара пярсцёнкаў. Ой, это быў такі цуд, я так кайфанул. І што я хацеў сказаць, у мяне одно пытанне ўзнікла. Ты ж глядзеў уладара пярсцёнкаў? Так. І здаецца, я нават Extended Cut гэты глядзеў, які Directors. У мяне ўзнікла пытанне такое, чыста лоравае. Ну і хутчэй за ўсё, адказ на яго ёсць уже даўным-даўно ў інтэрнэце, але я не гугліў. Чаму усе, калі яны, значыць, апранаюць гэта, надзяваюць пярсцёнак на палец, усе знікаюць, а Саўрон не знікае? Таму што на самом пачатку кіно ён з гэтым пярсцёнкам ходзіць, ён яго апранае сабе на палец, і ён не знікае, ён з ім проста ходзіць. А ўсе, хто апранае гэта калечка, пярсцёнак гэта, яна адразу знікаюць, робяцца нябачнымі. Я не такі добры ларавец. Не, я, можа, ты дзе застрахаў. Карацей, вось такое цікавае пытанне, канешне, можна сказаць, што ён же яго стварыў, таму яно на яго здзейнічае па-іншаму, ці, у прынцыпе, ён не жывая істота, а гэта толькі даспех, а ён сам не бачны ў ім. Карацей, можна шмат чаго прыдумаць, але вось такая заўвага. Тым больш з этого самага не зусім зразумела яшчэ адзін момант, мне заўсёды быў незразумела ўладару пярсцёнкаў. Там усе прагнуць гэты пярсцёнак. Усе хочуць, кажуць, аддай мне, не аддай мне, мы з ім пераможам. Там Баралгін, не Баралгін, ён там Барамір, Прабачце, я падвіз крыху, там муха нешта. Я думаю, ці то муха, ці то электраплітка. Я думаў, шашкі там у цябе гуляюць. Не, это самае. Дык вось, усе ж хочуць, і Баралгін Барамір, той самы, які ён ж таксама хацеў, усё там вар'яцелы праз той пярсцёнак. Але там не паказваецца менавіта, як яны збіраюць яго выкарыстоўваць, таму што адзіная суперздольнасць, якая ёсць у гэтага суперпярсцёнка, глядзячы на кіно, тое, што ўсе могуць рабіцца нябачнымі. Што гэта за супер... Там яшчэ з ім можна гэта самае, ты можаш праз адзежу бачыць яшчэ і праз сцены праходзіць. Праз адзежу, прайсціся па вуліцы, паглядзець на голых гноміх барадатых. На голы гномік. Ну і магазин можна зайсці праз сцяну ноччу, і тыпу ніхто не заўважыць. То бок вось такія даволі дробныя меркантильныя нейкія пажаданні у кіруючых асоб у Гондара і Рохана былі. Але неяк дзіўна, таму што сапраўды все кажуць, нам не давай, гэты Гендальф, не спакушай мяне на гэты пярсцёнак. Тыпу, я не хачу яго браць, таму што ён завалодае мною. А ўсе астатнія хочуць, але зусім не зразумела, як яны яго будуць выкарыстоўваць. Бок, это тыпу нейкая суперзброя, але цалкам не зразумела, як этой суперзброяй карыстацца, якія ў яе ёсць перавагі.
ніхто гэтай перавагі не бачыў, але ўсе іх хочуць. Вось, ну слухай, з гэтага вынікае пытанне да нашых гледачоў, слухачоў. Калі вы разбіраеце добра ў лоры Уладара Пярсцёнка... Тлумачце нам, дзядам, па-першае, чаму Саурон не знікае, калі апранае гэты пярсцёнак. Давай нават зробім лепш. Ты збярэш усе свае вось пытанні, якія ў цябе ўзніклі. Мы пазавем чалавека і зладзім спецвыпуск, дзе вось такія дылетанцкія пытанні ад чалавека, які толькі паглядзеў серыял. Ты чытаў? Ой, серыял, божухна. Паглядзеў кіно. Серыял таксама ж ёсць. Там, Ну, так, я яго, так. правда, давно глядзеў, там толькі першая серыя, падаецца, І прыкалдэсная. хто вось нам патлумачыць за ўсё. За лор, але трэба так, каб грунтоўна, каб мы такія, раз, пытанне, ён факт у лоб, на! І вось такі нам трэба спецыяліст. Каб патлумачыў. Таму што я ж кажу, я гляджу, мяне пытанняў шмат, тым больш... Не, ну, агулам кайф, вось. Конечно. А, там яшчэ пытанне... Ладно, не будзе, я пакіну. Бясспрэчна. Так, занатоўвай, усё занатоўвай. Усё, Спадзяюся, патрэбіцца сярод нашых слухачоў знойдзецца такі пантаны Уладарам Пярсцёнка чалавек, які сапраўды можа прыйсці. Да, які такі. Вось, прыспеў мой час, дастае такі талмуд вялікі за сваімі ўсімі нотаткамі. Дарагая, буду позна. Вось за чаго мяне рыхтавала маё жыццё. Ну так. Усім прывітанне, гэта 44-й нумарны выпуск Відзіка. З вами ў віртуальнай студыі Віталій Ляхновіч і Яўген Рудзі, аўтар аднайменнага YouTube-канала Рудзі, на якім, дарэчы, на гэтым тыдні выйшла вялічэзнае відэа на 50 хвілін. Ух, мне нават страшна пачынаць яго глядзець. Я пакуль што не глядзеў, прабач мне, калі ласка. Гэта быў самы страшны досвед у маім жыцці, таму што мне некалькі разоў яго трэба было пераглядаць на пошук Я так не люблю гэта рабіць. Я і так не люблю гэта рабіць, а тут 50 хвілін, і ты, ну, такі так. Перажыгнаўся, ну, давай, па новай, давай яшчэ паглядзім. Вось, гэта відэаролік пра гісторыю серыі Dragon Age. Здаецца, зараз штосьці робяць па Dragon Age, і, пэўна, у гэтым годзе павінен быць нейкі анонс. Таму паглядзіце, гэта можа быць цікава і карысна, калі вы, в прынцыпе, чакаеце, любіце гэтую серыю і чакаеце штосьці новага ад яе ў гэтым годзе, у гэтым сезоне. Вось, а мы пакуль што... Гэта будзе даволі кароткі выпуск, я спадзяюся, што мы укладземся нарэшце ў 1,5 гадзінкі. З нас смяяліся ўжо мінулы раз, так што я бы не спяшаўся рабіць такіх. Ну, гэтым разам у нас сапраўды няшмат інфаповадаў запісана ў нашых шоу-ноутах. Ёсць адзін вялікі, гэта State of Play, які адбыўся сёння ўначы. Спачатку я думаў, што, магчыма, мы зможам яго ўсё ж такі пастрыміць, там паўгадзінкі ўсяго, але, як апынулася, ён у поўнач па Варшаве, у гадзіну ночы па Мінску, і гэта, ну, у нашым узросце цяжкавата такое адседжваць такую працу начную, таму мы зараз, ну, не зараз, дзесьці другой тэмай зачэпім State of Play і будзем намагацца выпусціць гэты відзік ці ў пятніцу вечарам, ці ў суботу ранкам. Таму давайте не зацягваць і перайдзем спачатку да тэхналагічных навінаў. Прытым тут іх няшмат зусім. Я б нават сказаў, толькі адна даволі такая цікавая тэма, якую я заўважыў за гэты тыдзень. Гэта тое, што ў сеціва былі зліты, ну, нават не ў сеціва, а аднаму канкрэтнаму SEO-спецыялісту, які займаўся SEO больш за 10 гадоў. Крыніца неназваная перадала дакументы, якія тычацца пошукавіка Google, яго апішкі таго, як Google пошук, у прынцыпе, працуе. У адным з мінулых відзікаў я расказваў пра тое, як змяненні ў алгарытме працы пошукавіка Google прыводзяць, ну, да сапраўднага знішчэння бізнесаў, пабудаваных на вэб-сайтах.
Тады гаворка ішла пра такі рэсурс, які расказваў пра рэтра-кансолі, рэтра-геймінг. І калі ў нейкі момант яны там за 5 гадоў сваёй працы дараслі да амаль што мільёна баксаў там зараблялі на год, там чалавек, які гэта ўсё пачынаў адзін, рабіў проста нейкі блог, ён змог наняць яшчэ некалькі журналістаў, гэта ўжо у іх там сапраўдная праца вялася, такая сапраўдная рэдакцыя СМІ атрымоўвалася. Вось, але са змяненнямі алгарытмаў пошука Google восенню мінулага года яны сталі заўважаць, што трафік на сайт просто катастрафічна падае, і да вясны вось гэтага года ён абнізіўся да такіх ужо значэнняў, што прыйшлося звольніць вялікую частку тых, хто працаваў на гэты сайт, і там засталіся толькі заснавальнік і яго сябра, які там другім прыйшоў яму дапамагаць над гэтым сайтам працаваць. То бок, такія сайты пачынаюць знікаць з пошукавай выдачы, прагляды абвальваюцца, як і іх прыбыткі. І невялічкія, але, здавалася, стабільныя бізнесы проста перастаюць існаваць. Гэта даволі сумна. Як мне падаецца, гэта ўсё робіцца ва ўгоду таму, каб Google выйграў, ну, дакладней не выйграў, а атрымаў нейкія прафіты ад таго, што вось у яго будуць штучны інтэлект будзе на гэтых старонках пошукавай выдачы існаваць. І тое, што ён усялякія сайты тыпу Reddit, на якім таксама навучаецца іх штучны інтэлект, на кантэнце якіх навучаецца штучны інтэлект, яны прасоўваюць іх вышэй у пошукавай выдачы. Як я ўжо казаў, гэта вось такая хваля банкрутстваў, гэта не толькі вось пра гэты рэтра-дода сайт, гаворка ідзе, там сапраўды шмат, я чытаў у твітары розных скаргаў ад розных такіх невялічкіх бізнесаў, што яны сапраўды становяцца па сутнасці банкрутамі. І алгарытм пошуку Google з'яўляецца бадай самай паслядоўнай сістэмай у інтэрнэце, якая вызначае, якія сайты жывуць і паміраюць, і як у прынцыпе выглядае інтэрнэт. Таму што для шмат каго інтэрнэт гэта якраз такі пошукавае вакенца Гугла ці проста сацыяльныя сеткі. Тут як ужо атрымаецца 50/50, скажем так. Але як менавіта Google ранжыруе гэтыя вэб-сайты, доўгі час было загадкай, якую па кавалачках спрабавалі вырашаць журналісты, даследчыкі і людзі, якія займаюцца вось гэтай пошукавай аптымізацыяй, SEO-спецыялісты, як яны завуцца. І на тыдні адбылася выбуховая ўцечка, яна дэманструе 2500 старонак канфідэнцыйных дакументаў і прапануе беспрэцэдэнтны, дакладны, але без важкіх дэталяў погляд на тое, як працуе пошук Гугла. І дэманструе таксама, што на працягу многіх гадоў Google не быў заўсёды чэсным і адкрытым у адносінах да таго, як гэтыя алгарытмы працуюць і што насамрэч бярэцца пад увагу, калі ранжыруецца той ці іншы сайт. Рэнд Фішкін, які працаваў у SEO пошукавай аптымізацыі больш за 10 гадоў, кажа, што крыніца падзялілася з ім дакументамі ў надзеі, што справаздача аб уцечцы будзе супрацьстаяць хлусні, якой супрацоўнікі Google дзеляцца пра алгарытм пошуку. Кампанія ўжо пацвердзіла, што гэтыя дакументы сапраўдныя, сапраўды у іх злілі, і хутчэй за ўсё будзе нейкае разбіральніцтва, магчыма, нават дойдзе да... яны будуць звяртацца ў праваахоўныя органы, каб знайсці вось гэтага пацука, які зліў гэтую інфармацыю. Дэталі там збольшага надта тэхнічныя, будуць цікавыя ў першую чаргу распрацоўшчыкам і SEO-спецыялістам. Калі вы пагугліце, тут вось на старонцы, зараз я дэманструю якраз такі гэтую старонку па назве, я думаю, што вы пакуль што знойдзеце ў пошукавіку Google, спадзяюся, што Google не будзе блакаваць гэтую старонку, знойдзеце, тут падрабязна будзе апісана, што вось па першых такіх сваіх даследаваннях Рэнд Фішкін знайшоў, але вось што сапраўды можа быць цікавым, проста некалькі фішак, якія як можа працаваць Google, пошукавік Google. Я зараз вам назову, напрыклад, калі многія карыстальнікі шукаюць Рэнд Фішкін, не знаходзяць яго сайт Spark Tora, гэта Spark Tora, мы зараз на ім знаходзімся, я так разумею.
Вось. І адразу змяняюць свой запыт на Sparktoro, то бок спачатку шукалі Rent Fishkin, не знайшлі тое, што шукалі, набіраюць Sparktoro, націскаюць у выдачы sparktoro.com, у выніку пошуку пераходзяць на гэты сайт, і тады вэб-сайт, дзе згадваецца Sparktoro, сам вось гэты сайт, а таксама іншыя сайты, дзе згадваецца вось гэта ключавое слово, яны атрымоўваюць прырост у выніках пошуку па ключавым слове Rent Fishkin. То бок за час тваёй сесіі пошуку яна таксама ўплывае на тое, як ранжыруюцца сайты, пакуль ты там сядзіш, штосьці набіраеш, па адным запыце не знайшоў, па другім не знайшоў, па трэцім штосьці знайшоў, і гэтыя запыты, дзе ты знайшоў, яны потым будуць, дакладней сайты, на якія ты клікнуў, яны потым будуць падымацца і па іншых выдачах, па якіх ты нічога не знайшоў, але якія табе былі цікавыя, падымацца будуць у пошуку. Вось. Ну, і гэта дапамагае Гуглу, напрыклад, што іншы карыстальнік таксама пойдзе адразу з такім жа шляхам, і Google адразу ўжо разумеючы, што чалавек пэўна шукае якраз такі тое, што шукаў мінулы карыстальнік, і ён тады хутчэй падкіне яму гэты самы сайт, там дзе ён. Так. Таксама Google збірае і патэнцыйна выкарыстоўвае даныя, якія па словах прадстаўнікоў кампаніі не спрыяюць ранжыраванню веб-старонак у пошуку Google. Такія як клікі, даныя карыстальнікаў Chrome і інш. То бок раней Google сцвярджалі, у іх жа ёсць свой Chrome браузер, даволі папулярны, адзін з самых папулярных, я так разумею, зараз браузераў. І сярод SEO-спецыялістаў раней хадзілі чуткі, што нейкім чынам, калі карыстальнікі якраз такі праз Chrome, дакладней Google можа атрымаць больш інфармацыі пра паводзіны сваіх карыстальнікаў, што яны там ціскаюць, куды яны ўбіваюць, куды яны ходзяць, і што даныя Chrome могуць выкарыстоўвацца якраз такі ў алгарытмах для вось гэтага ранжыравання пошукавай выдачы. Google казаў, што так не робіцца, але ў гэтых дакументах знайшлі, што ўсё ж такі гэтыя даныя выкарыстоўваюцца, і збольшага, як я зразумеў, яны выкарыстоўваюцца для таго, каб эфектыўна нейкім чынам бароцца з усялякім спамам, ручным спамам ці нейкімі аўтаматычнымі клікамі. Вось гэтыя кукі, даныя карыстальнікаў Chrome, гісторыя, яны выкарыстоўваюцца для таго, каб якраз такі вось ад гэтага спама пазбавіцца. Незразумела, якія фрагменты, ну, карацей, тут яшчэ шмат усялякіх цікавых вынаходніцтваў, я ўсё гэта таксама не чытаў, таму што сапраўды гэта ў першую чаргу SEO-спецыялістам будзе цікава, якія хочуць заглянуць за куртэйн, за гэту самую занавеску, зразумець, што там адбываецца ў алгарытмах пошука. Але ёсць нюанс, што насамрэч незразумела, якія фрагменты падрабязных даных насамрэч выкарыстоўваюцца для ранжыравання змесціва пошуку. Таму што інфармацыя ў гэтых дакументах яна можа быць састарэлай, выкарыстоўвацца выключна ў нейкіх навучальных або мэтах, або збірацца, але не выкарыстоўвацца спецыяльна для пошуку, а выкарыстоўвацца для нейкіх там іншых як-то паляпшэнняў старонкі пошука ці нейкіх сервісаў Гугла. Дакументы таксама не паказваюць, як розныя элементы ўзважваюцца ў пошуку, калі наогул яны выкарыстоўваюцца для ранжыравання. То бок няма канкрэтнага алгарытма, няма канкрэтных вагаў, што вось X, ён у яго такі-то каэфіцыент у фінальнай выдачы, у Y там іншы каэфіцыенты, гэта ўсё нейкім чынам складаецца, і такім чынам сайты падымаюцца ці апускаюцца ў пошукавай выдачы. Таму, калі вас гэта цікавіць зразумець, як вось гэта машына, якая стварае твар інтэрнэта, у прынцыпе працуе, то раю схадзіць, пачытаць гэты артыкул, ён даволі цікавы. Будзе у вас нейкія такія больш незвычайных ведаў пра тое, як працуе ў прынцыпе інтэрнэт. Вось, я тебе зразумеў. Ну, карацей, такога там няма, да, што супер-пупер адкрыццяў, тыпу Google збірае там кроў немаўлят п'е. Кроў немаўлят, так. Не, такога няма, там якраз такі збольшага сапраўды карысная інфармацыя, як яно сапраўды працуе. Ну так. Штосьці такое. Вось, тады давай адразу да салодзенькага. Мы якраз, я думаю, добра ўкладваемся. Пойдзем да State of Play, пачнем разбірацца. Ну што, з самага пачатку зразумела, што трэба сказаць, што агулам гэта такая прэзентацыя ад Sony,
вялікая, она прайшла ў гэту ноч з 30 на 31 у нас, а 31 у іх. Значит, на ёй кампанія показала трэйлеры і новых, і старых гульняў. Усяго іх будзе 14, і ўсе мы іх паглядзім у той чарзе, як яны выходзілі. Спачатку гэта Конкорд, студыя Firewalk показала вялікі кінематаграфічны трэйлер, потым яшчэ і геймплейны свайго каманднага PvP-шутера Конкорд, а таксама першы геймплейны кадр. Тут гульцы будуць ваяваць на арэнах у фармаце 5×5, на выбор будуць даступны розныя персанажы з унікальнымі здольнасцямі. Што з гэтага мы ні разу не бачылі, нічога. Ну, типу, калі вас цікавяць PvP-шутары, розныя такія арэны, банда на банду, мульцяшны стыль, вось гэтыя розныя супер-пупер, вау, ніколі мы такога не бачылі, унікальныя персанажы з унікальнымі здольнасцямі, дык вось чарговая 385-я гульня на гэту тэматыку у фэнтэзі-свеце, калі ласка, можете паглядзець, можете чакаць. Ну, слухай, насамрэч, калі яны толькі гэта паказвалі, я зранку сёння пераглядаў State of Play, я спачатку падумаў, што гэта можа быць нейкі тыпу вартавыя галактыкі, штосьці такое сюжэтнае, нейкая цікавая гульня, вартавыя галактыкі толькі ў Sony дома. Такім і такі глядзіш сінематык, вау, класна, нейкая гісторыя тут ёсць, нейкія, здаецца, больш-менш цікавыя, але зразумела такія характэрныя персанажы, адзін раздалбай тыпу гэтага зорнага лорда, тут цундера нейкая, там здаравяк, здаецца, бязмозглы крыху, але можа добры, не ведаю як. Ну, карацей, вельмі нагадваю вартавыя галактыкі, тут нейкі замес пачынаецца за нейкі дэвайс. Ну, я думаю, вау, клас, будзе штосьці, нешта цікавае, сюжэтная, адзіночная гульня. А потым, калі яны паказваюць геймплейны трэйлер, я такі гляжу, ну, курва, ну, колькі можна. Ужо усім, пэўна, павінна было задалбаць усе гэтыя PvP-шутаны 5×5 на арэне, дзе ў цябе ролі, танкі, гэтыя дамагеры, хілеры. Ёсць Overwatch, і не сказаць, каб Overwatch нейкім чынам моцна рос апошнія гады, і выходзіла яшчэ шмат такіх розных спробаў паўтарыць поспех Overwatch з 2016 года. Зараз 24 і працягваецца вось гэта. І будзе працягвацца, таму што ад адных людзі не сядзяць у адных гульнях увесь час, калі, канешне, мы не гаворым пра доту і Control. Ну, так. І весь час што трэба новае, кожная кампанія думае, ну, зараз мы дакладна як зробім, дык у нашу дакладна ўсе будуць гуляць. І ўсе спрабуюць, і кожная кампанія, кожнае і буйное выдавецтва шукае, давайце і нам таксама мы хочам, каб у нас было што-небудзь такое мультыплеернае, там, анімешна-мульцяшнае 5×5, і мы такое хочам, і мы такое. Кожны хоча стварыць свой, там, гэта самае, Fortnite, кожны хоча зарабіць сваю кантру, хто на што, карацей. Ось, нічога ў гэтым дзіўнага няма, таму што рынок вялікі, гульцоў на гэтым рынку у сэнсе выдавецтваў шмат, гульцоў, як гульцоў на гэтым рынку таксама шмат, і падаецца, што ўсё ж такі колькасць расце, калі мы не гаворым канкрэтна пра кансольных, а ў прынцыпе. І калі такія гульні яшчэ спрабаваць перанесці на мабільныя прылады, тады, у прынцыпе, можна яшчэ зачапіць і зусім новае, маладое пакаленне. Ось, так што гульня, калі вас такое цікавіць, адбудзецца рэліз 23 жніўня 24 на ПК і PlayStation 5. У ліпені пройдзе бета-тэсціраванне, папярэднія заказы гульні адкрываюцца ўжо 6 чэрвеня. То бок яна яшчэ, слухай, будзе не фры-ту-плейная? Ну, пэўна так. Ну, ўсё, гэта ўсё. Можаце зачыняць. Як толькі такой гульні яшчэ ёсць кошт. Ну, так. Ну, тыпу, ой-ой-ой. Так, ну што, пяройдзем далей. Ад не самых цікавых, да, на шмат болей цікавейшых. Наступнай паказалі God of War Ragnarok. І чаму яго, канешне, паказалі, зразумела, таму што сказалі, што выйдзе нарэшце на ПК. Прыйшоў час. Значит, кансольшчыкаў падаілі, цяпер прыйшоў час даіць ПК-шляхту. На прэзентацыі прадставілі трэйлер ПК-порта God of War Ragnarok, ён выйдзе ўжо 19 верасня.
Анонс суправадзілі кінематаграфічным трэйлерам, у якім нагадалі аб завязцы сюжэта працягу God of War 2018, якая нарэшце якая, нагадаю, таксама праз некаторы час пасля свайго рэліза выйшла на ПК, у яе зараз можна пагуляць. Кратцу з сынам Атрем трэба будзе спыніць прыход Рагнарока. Для гэтага яны адправяцца на пошукі старога бога вайны мясцовых земляў Цюра. За папярэднія заказы гульцы змогуць атрымаць розныя бонусы, накшталт брані для Кратцы і Атрэя. Акрамя таго, ва ўсе выданні ўваходзіць апошняя іх DLC пра Вальгаллу. ПК-версія будзе падтрымліваць розныя тэхналогіі, зразумела, там розныя ўсе прамяні, DLSS, XS, FSSR і ўсе астатнія SSR, якія вы толькі можете сабе ўявіць. Акрамя іх карыстальнікі змогуць праходзіць гульню з разблакаваным FPS, тому што, хто не ведае, на кансолях часценька ставяць абмежаванне. А яшчэ порт падтрымлівае ультрашырокія маніторы, што нам там показалі. Даволі рэдкая з'ява, калі на ультрашырокія маніторы гульня не проста расцягваецца у бакі, як гэта, напрыклад, было з апошнім Fallout, Next Gen патч для Fallout 4, у якім просто ўсё парасцягвалі на шырокія маніторы, іншага ў нас, выбачайце, няма. А тут нейкі нармалёвы апскейлінг адбудзецца. Не забыліся ў Sony пра абавязковыя аккаунты PSN. Вось, што ў нас новенька ва ўсіх гэтых гісторыях. Зараз ва ўсіх гульнях, якія звязаны з PSN, абавязкова першым, перад тым, як пісаць, што гульня выходзіць на ПК, ці яшчэ адразу выходзіць інфармацыя, што PSN, не забудзьцеся, што вам абавязкова спатрэбіцца PSN. Гэта ўсё пасля вялікай гісторыі з Helldivers, са скасаваннямі продажаў у 180 краінах. У Беларусі дагэтуль Helldivers набыць 2, Helldivers 2 набыць нельга. Вось, так што і хутчэй за ўсё і нельга будзе ў будучыні. Я думаю, што PlayStation ўсё ж такі упарта сталі на гэту пазіцыю. Значит, для гульні God of War Ragnarok таксама спатрэбіцца PSN, так што падрыхтуйце, тых, каго ёсць ПК, зараз зрабіць яшчэ і аккаунт. Калі вы ў Беларусі, я не ведаю, як гэта ўсё будзе працаваць, трэба, пэўна, некцем праз VPN нешта чараваць і як заўсёды. Ось, дарэчы, у гэтым спісе будзе яшчэ не адна гульня, якая таксама ад Sony, якая будзе адразу першую чаргу будзе патрабаваць ад вас PSN. Па коштах, як я казаў, Беларусі недаступна зноў-такі праз Беларуся PSN. Дзякуй, дай бог ім здароўя. У Польшчы будзе 260 злотых гэта гулька каштаваць, а еўразона 60 еўра. Так што нямала. Так, сапраўды, слухай, такія цэны, канешне, кансольныя, мякка кажучы. Так, было бы дзіўна чакаць ад Sony, што яны тебе будуць гульню за $20 аддаваць. Ты як першую частку гуляў? Я прайшоў на Ютубе яе. І добра, што я... А чаго так? Вось так, неяк. У мяне быў нейкі перыяд, калі я не асабліва гуляў, але шмат глядзеў летсплею. Вось так. Это яшчэ да блогінга геймерскага, які я завёў. Вось я неяк мала гуляў, але вось мне было іншы раз цікава, вось такія тыпы, як God of War выходзіў, мне было цікава паглядзець, што там яна. Тым больш такая даволі кінематаграфічная, там шмат розных сюжэтных, сцэн такіх цікавых, і тэмы цікавыя, і вось мне было цікава паглядзець, я праглядзеў. Добра, што Рагнарок я не здзюжыў. Паглядзець у сэнсе, не пагуляць, Sony ў мяне няма, а паглядзець я не даглядзеў. Я пачаў глядзець, я думаю, што гадзін, пэўна, першых 15 я праглядзеў, але закіну. Так што зараз будзе імавернасць, магчымасць самому паглядзець і пагуляць. А ты што? Я першую якраз такі набываў у свой час PlayStation 4. Давай адзначым, што першую гэта не ў сэнсе першую God of War. Першы запуск. Першую з новых. Звычайна God of War. І яна мне вельмі моцна спадабалася. Вось, таму, в прынцыпе, я і другую, я дзеля чаго хацеў у свой час набыць і PlayStation зараз 5, дзеля таго, каб у Ragnarok пагуляць. Але улічваючы тое, што зараз Sony проста там праз некалькі гадоў, пры тым, што Ragnarok на PlayStation выйшаў
у 22-м. 22 годзе, так, у лістападзе 22 года, то бок прайшло 2 гады, у прынцыпе нармалёва, слухай. Тэрміны Церпіцца. скарачаюцца. Раней-то Ну. іх вытрымлівалі, там столькі гадоў чакалі, а тут нешта ўсё меней і меней уже гэты тэрміны. Ну так, 2 гады, ў прынцыпе, нармалёва. Гэта... Нават калі б было больш, я ўжо неяк звыкся, што я не пагуляў пакуль што, тыпу, нікуды не спяшаюся. Хай так і будзе. Таму, насамрэч, таксама буду чакаць. Не ведаю, як толькі это набываць, нешта надта вялікія кошты. Дарагавата. Конечно, трэба будзе адкладваць. І калі глядзіш на такое, думаеш, што той же, калі там на Xbox у Game Pass выходзіць умоўны Call of Duty, ты такі, ну, дзякую Богу, што у нас ёсць хоць Game Pass. Хаця бы за умоўны, там, ну, не бясплатна, но умоўна, там, $10-15 можна пагуляць у гульню, якая будзе каштаваць 70. І ніяк інакш. Да, ну что, давай перейдем далее. Далее у нас гульня, понятия не маю, называется Dynasty Warriors Origins. Яшчэ одна Origins. Яшчэ одна чаму? Тому что я про одну уже Origins у сваім вялікім відэа про Dragon Age распавядаў. Студыя Omega Force анансавала Dynasty Warriors Origins, чый рэліз адбудзецца ў 25-м годзе. Некі, што можна сказаць, інфармацыі не так шмат, зноў нейкая кітайшчына. Мне чамусьці падаецца нешта падобнае на, як это правильно чытаецца з англійскай, шевалье, не шевалье, шевалры, гульня. Магчыма, крыхунча, тут я просто ведаю гэты жанр, скажем так, хутчэй, калі я не памыляюся, па Nintendo Switch, потому что там ёсць Hyrule Warriors, гэта умоўна жанр, пэўна, называецца мусо, калі ёсць нейкі герой, адбываецца нейкая вялікая бітва, ты гуляеш за гэтага героя, ты вось 100-500 мільёнаў ворагаў адзіным ударам. Ну так, ганяеш, разбіваеш, там часам з нейкімі босамі ваюеш. У Hyrule Warriors гэта па сусвеце Зельды, ёсць якраз такі па апошняй Зельдзе, дакладней па двух апошніх у гэтым сусвеце знаходзіцца. Вось там ты і за Лінка можаш гуляць, і за іншых нейкіх персанажаў, карацей, штосьці такое. Вось ідзе асада замка, аблога замка, і ты гэтых чубрыкаў раскідваеш адной кнопкай там 100-500 мільёнаў. Ну я такі вось жанр. Так, яно стало зразумела, што іх там сапраўды 100 мільёнаў адразу на экране, і ты з імі будзеш біцца праз даволі простыя вось гэты эфекты. Калі прыглядзецца, можна ўбачыць, што усе гэтыя раскідванні, удары, яны такія даволі нейкія просто іскаркі разлятаюцца. Нічога такого супер-вау. І гэта адразу наводзіць на думку, што яны не ўкладваюцца ў эфекты, бо просто рухавік не вытрымае, калі яны будуць трымаць на экране 150 ворагаў, яшчэ наладзіць там супер-пупер эфекты, тады трэсне там усё, і рухавік, і ваша PlayStation разам з ім. Таму вось неяк все просіка выглядае, пэўна так, гэта нішавая гульня, так, для аматараў такога жанру, хто такое любіць, то, калі ласка, гуляйце. У 25-м годзе гэта гульня выходзіць, з больш дакладнай даты мы вам даць не можам, але вось калі каму такое падабаецца, калі ласка, занатоўвайце сабе куды-небудзь. Далей, зноў далей, ну, калі ж у нас Sony, у нас тут будзе ой-ой-ой-ой, зноў я не зразумеў, што гэта такое называецца. Карацей, называецца яно Infinity Nikki. Што, два слова, два сказы, што можна пра гэта сказаць. Значит, гэта у нас показалі, што амаль што геймплейны трейлер прыгодніцкай гульні, у якой галоўная гераіня Нікі і Мома, яе сяброўка, адправіцца ў падарожжа ў Міраленд. Ну, гучыць жа. Мне адразу захацелася выправіцца ў падарожжа ў Міраленд разам з Нікі і Момай. Гэта нейкі геншын, гэта нейкі проста вось хадзілка з прыгожымі сукенкамі, пэўна там можна будзе перапранацца, там нейкі коцік і ну, вельмі, я таксама думаю, нішавая гульня, якая, канешне, можа добра прадавацца для пэўнай катэгорыі геймераў, не буду удакладняць для якой, але ёсць асобная катэгорыя геймераў, так што вось такая вось гульня. Адзінае, што калі выходзіць, я нешта, падаецца, няма там інфармацыі, калі яна выходзіць. Ну, думаю, што
Ну-ка, напрыканцы трэйлера, я думаю, нам пакажуць. Тэставанне пачнецца ў трэцім квартале 2024, гэта то бок жнівень. Не жнівень. Так, жнівень. Не, чакай, гэта зараз жа. Q3, это зараз. Так, я засвідчую. Тут нешта ў мяне наляцелі хмары. Ты сабе уяўляеш, зараз що навальніца будзе. А ў мяне ж калі навальніца, у мяне і электрычнасць можа вырубіцца. У мяне що тут... Так што паскараемся. Слухай, цябе дадам толькі, што гэта штосьці такое, ведаеш, ёсць такі жанр зараз cozy games, дзе, здаецца, нічога асабліва рабіць не трэба, проста яны выглядаюць прыгожыя гэтыя гульні, і ў іх прыемна табе знаходзіцца, нейкі прыемны візуал. І тут, бачыш, тут, пэўна, будзе нейкі фотарэжым, таму што тут вельмі часта проста нешта фатаграфуецца ў кадры. Тыпу, пэўна, гулец зможа рабіць фотаздымачкі вось гэтых усіх прыгожых гераіні персанажаў таго, што ўсё тут это не столькі гульня, колькі сапраўды фотарэжым, просто рабіць прыгожыя скрыны і дзяліцца са сваімі сябрамі такімі же, каму падабаецца такія же рэчы. Ладно, не будзем. Ну, нішавая рэч. Далей показали экшен-РПГ, які называется Ballad of Antara, пэўна, так. Анонс фэнтэзійнай ролевой экшен-РПГ Ballad of Antara, так, прабачце, ад студыі Tipworks і ад студыі нейкіх. Гульня выйдзе ў 2025 годзе на PlayStation 5. І гульцы адправяцца ў небяспечнае падарожжа, каб аднавіць асновы свету. Выглядае ўсё як, я так адзначу, як 300 гульняў іншых на PlayStation 5 і на 4. Яны ўсе выкарыстоўваюць нібыта адной і той же рухавік, і яно нібыта ўсё прыгожае, але я назваў для себе Ballad of Elden Ring, таму што босы адзін у адзін як Elden Ring, анімацыі, адзення там, вопратка, бронькі, зброя, усё просто... Dark Fantasy нейкая чарговая. Ну, то бок, так, чарговая гульня з жаданнем... Ну, вось, глядзі, ну, просто босы нейкія, усе гэтыя сівыя розныя бакі валасы, это чыста Elden Ring. Нельга, конечно, казаць, што Elden Ring таксама ж выкарыстоўвае рухавік не свой ж, пэўна. Вось. Ну, неяк яны, конечно, усе вельмі і вельмі нейкі падобныя. Вось, гульню чакаеце, выйдзе ў 25-м годзе, каму такое падабаецца, таксама можете сабе занатоўваць. Вось, так што не будзем затрымлівацца. Наступная гульня, гэта ўжо цікавей крыху. Чаму? Таму што гэта VR. У нас па віртуальнай рэальнасці не так часта, што мы там паказваем, таму што мы самі імі не шыбка там карыстаемся, але ў нас ёсць гледачы, якія любяць у гэта пагуляцца. Першы геймплейны трэйлер прыгодніцкай VR-гульні для, зноў-такі, VR2, якая PlayStation-аўская рэліз, якой адбудзецца ў канцы 24-го. Называется Skydance Behemoth, ну, короче, бегемоты. Это, пэўна, бегемоты, это галоўны злыдня, там такі вялікі спален. Так і хочется сказаць, кось глядзіш, што гэта нейкі Skyrim, што гэта VR-мод на Skyrim. Выглядае, падаецца, як бы і неблага, там і баёўка, і гэта ўсё, і такая добрая забаўка для віртуальнай рэальнасці. У прынцыпе, выглядае не другарадна, ну, не другасна, больш-менш нешта нібыта сапраўды не як моды, у якіх просто ты зрабілі ад першай асобы, і ты як бы намагаешся там усё праз усё правальваецца, усё хрэнова выглядае, а тут як бы нібыта пад гэта ўсё і заточана. Адзінае, што за 1,5 хвіліны вось гэтага трэйлера, што паказваюць амаль што адных і тых же ворагаў, амаль аднаго і таго ж боса, амаль адныя і тыя ж лакацыі. І, імаверна, ці гульня будзе занадта кароткая, ці ў ёй не так уж і... не, глядзі, яшчэ другого боса нам паказалі. Ну, карацей, што, імаверна, не такая ж яна будзе разнастайная, але як забаўка на нейкі час. Чаму бы і не. Рэліз адбудзецца, нагадаю, напрыканцы 2024 года. А вось наступнае, што таксама пад віртуальную рэальнасць,
Вось гэта я бы, канешне, паглядзеў. Гэта ў нас моя любимая серыя чужых. Гульня называется Alien Roach Incursion. Яшчэ одна VR гульня. Прапаную вам зайсці. Дакладна, я прапаную вам зайсці і паглядзець, як будзе выглядаць, як выглядае стварэнне маленькага цагельнага заводзіка. Таму што хто гуляў у Alien Isolation, ведае, што яна даволі, ну, калі і не сказаць, што супер жахлівая, але такі добры трымценнік, і там можна, ну, ёсць моманты, якія могуць прынудзіць вас нервавацца. Дык тут, калі вы будзеце ў гэтым усім УВР, вось гэтыя чужыя калідоры, вось гэта пімпкалка знакамітая, это лакатар, які пімпкае і стварае такі саспенс, такое напружанне ў гульні, што не перадаць словамі. І вось гэта ўсё УВР, і гэта ўсё выйдзе напрыканцы 24-го года. Сюжэт я не ведаю, што там будзе адбывацца, але што можа адбывацца ў гульні пра чужых. Там будзе карабель, там вы будзеце, імаверна, ці адзін, ці не пару яшчэ чалавек, ці можа быць яшчэ андроіды, і будзе ці адзін, ці некалькі чужых, якія будуць вас пужаць, там выскокваць з тых самых з вентыляцыі, з каналізацыі, з-за кутоў і вас пужаць. Вось я лічу, што у гэтым сеттынгу у VR можна, канешне, цэглы адкласці, будь здароў. Так што чакаем напрыканцы 24-го года. Тут я шчыра нават зайздрошчу тым, у каго гэты шлем ёсць і хто гэта можа паглядзець. Так. Наконт шлема, дарэчы, хадзілі чуткі, што з-за таго, што вельмі дрэнна, ну як, не так добра, як чакала сама Sony, прадаецца PSVR 2, то яны, Sony зараз думае над тым, якім чынам можна дадаць падтрымку PSVR 2, дадаць падтрымку ПК, то бок магчыма, што праз некаторы час можна будзе набыць сабе гэтую гарнітуру дзеля таго, каб карыстацца ёй з гульнямі з ПК. Але, канешне, я не ўпэўнены, што гульні з PlayStation. Ну, дарэчы, хутчэй за ўсё, калі яны так зробяць, дазволяць карыстацца PlayStation VR 2 на ПК, то і гэтыя гульні, якія будуць выходзіць выключна для PlayStation VR 2, яны, магчыма, нейкім чынам будуць партаваць і выпускаць у тым жа Steam ці дзесьці яшчэ. Так што не ўсё страчана, магчыма, аднойчы гэта ўсё і пагуляеш. Ну так. Ну, ці зайду там да сябра, у яго не пы... Ну так, калі яны будуць выпускаць яшчэ гэтай гульні на выйдзе у якім Steam, то можа быць тады хаця б можна будзе у меце пагуляць, ці як там мета ж падаецца, мета 3. Метаквесты. Далей зноў, ой-ой-ой-ой, ніколі такога не было, і вось перад намі зноў камандны PvP шутер, але на гэты раз з героямі Marvel, і выйдзе толькі на кансолях. Называецца Marvel's Rivals, ці Rivals. Rivals. Все, што я магу вам пра сказаць, гэта чарговы 358 мільярдны PvP шутер. Адзінае, што тут у нас будуць героі Marvel. Каму такое цікава, канешне, можете паглядзець. Закрытае бета-тэсціраванне пачнецца ў ліпені, калі выйсці, калі выхад невядома, але гэта, ну, вось выглядае вось так класічна. Замест тых самых Concords, якія мы толькі што ў самым пачатку абмяркоўвалі, замест невядомых мультяшных герояў, тут просто все будет то же самое, просто будут больше вядомыя персонажи, за якіх вы будете гуляць. Наступная гульня. Ці ты хацеў яшчэ нешта пра яе сказаць? Не, тут мне няма чаго дадаць. Што дадаць? Хіба што нічога. Наступная і зноў кітайская, японская у нас атмасфера. Дарэчы, трэба звярнуць увагу, што апошнім часам нешта шмат гульняў выходзіць у гэтай тэматыцы, і нешта аж занадта. А што занадта, то, як вядома, то не здорова, і губляецца як бы ўжо это самае нейкая унікальнасць. У нас толькі з апошняе, што там выйшло? Ронін выйшаў, у нас Ghost of Tsushima на ПК выйшла, у нас рыхтуецца Assassin's Creed Shadows, у нас Вуконг чакаецца, мной асабіста чакаю Вуконг, карацей, гульняў, просто это самае маткі на гэту кітайскую тэматыку. Зноў усё як бы, ў прынцыпе, ну, ужо, напэўна, даволі цяжка і здзівіць у гэтым сеттынгу чымсьці новым, але калі, канешне, калі вам
такое дарэчы гэты чэпзік на кані з вялікай дзідай вельмі нагадвае адразу боса другога вялікага боса з Секіро. Боже, у меня уже гэтых слоў уже ў галаве каша. Там мос такі ж быў. Боже, як ён у мяне крыві папіў. Бо матка боска прысвятая троіца, ці на гары гэта толькі мроецца. Такая сволата. Там 2 гадзіны я яго намагаўся заторкаць. Это я калі рабіў агляд на Секіро Shadow Die Twice, я там галоўнае, што я намагаўся патлумачыць, што гэта гульня, у якой калі вы падыходзіце з простым разуменнем, як працуюць соус гульні, тыпу табе просто трэба прывыкнуць, як ён дзейнічае, запомніць все яго моўсеты і неяк намагацца забіць яго і ухіляцца ад моўсетаў. Але Секіро так не працуе, оно працуе крыху па-іншаму. У Секіро трэба падпарадкавацца правілам Секіро і зразумець, што табе трэба не ухіляцца, а табе трэба атакаваць і табе трэба контратакаваць і блочыць удары, а не ўбягаць і ухіляцца. І вось гэты босс з канём, ён вельмі добра паказвае, што калі ты будзеш проста ад яго бегаць, ён дасць табе трындоў. І вось і канкрэтна 2 гадзіны я намагаўся па-соўску яго забіць. Я ўсё ж такі заторкаў, успацеў 2 вядра поту вывез. І толькі зразумеўшы, як гэта працуе, як гэта працуе гуля Секіро, знік гук, і ты знік. Вот так. Тро-то-то. Пар-па-по. Два разы навальніца перарывала нашу размову, але мы, канешне ж, мацней за надвор'е. Тут літаральна чык-чырык прыходзіць навальніца і ўсё вырубаецца. Так, добра. Давайте тады далей пяройдзем ад Where Winds Meet. Это апошняе, што мы толькі што абмяркоўвалі, да Until Dawn. Чым прыкол з гэты Until Dawn, мне падаецца, гэту гульню ўжо мусоляць ужо які год. Всё это Until Dawn. Ну добра, нам прадставілі геймплейны трейлер перавыдання Until Dawn, прадэманстраваўшы шэраг абноўленых сцэн з арыгінальнай гульні. Рэліз інтэрактыўнага хорару пра групу сяброў, якія сутыкнуліся ў гарах са страшным кашмарам і уласным мінулым адбудзецца на PlayStation 5 і ПК, вось што галоўнае, гэтай восенню. Прычым у выпадку ПК запатрабуецца наяўнасць того, што мы ўжо абмяркоўвалі, наяўнасць аккаунта у PSN, што можа стаць вялікай праблемай для шматлікіх геймераў. На гэта мы ўжо засяроджвацца не будзем, гэта мы ўжо абмяркоўвалі. Until Dawn гэта ад Massive Games, падаецца, называюцца кантора, яна яшчэ рабіла шмат розных такіх жа хорараў інтэрактыўных, і ніводна назвы з іх я ўжо зараз і не ўспомню. Ну, карацей, там былі розныя сюжэты, розныя таксама, вось як і гэты самы Until Dawn, каму такое падабаецца, і хто чакаў гэту, хто папраходзіў тыя гульні. Боже, я зараз з галавы павылятал, як яны там называліся. Іх там некалькі выходзіла ў серыі, і мне падаецца, што мы ўжо ў відзіку іх абмяркоўвалі, у відзіку я ўжо не мог іх успомніць, як яны называліся тады, потым нам напісалі, як яны называліся. Я сказаў, дакладна, так яны і называліся, а потым зноў я забыўся. Гэта нармальна. Dark Pictures штось. Во, Dark Pictures, і там з рознымі назвамі былі гульні. І адзінае, што вось гэта Until Dawn, яна была выключана эксклюзівам PlayStation 5. Ну, PlayStation, і не 5, PlayStation, в принципе, просто не будем дакладняцца, была просто эксклюзив PlayStation, і вось яна нарэшце выйдзе на ПК, абноўленая, прыгожая, рэмастер з нейкімі там пераробкамі, так што каму падабаецца такі жанр, можаце паглядзець вось гэтай восенню. Наступная гульня у нас Path of Exile. Што можна сказаць, гэта тая самая забойца Д'яблы, тая самая гульня, пра якую гавораць, калі вось выйшла апошняя Д'ябла, і ўсе говорили, ну гэта як Path of Exile. Гэта ўсё у мяне ёсць Path of Exile, я магу туды пайсці і там тое ж самае ўсё зрабіць.
Гульня, значит, другая частка. Нам показали свежий трейлер ролевого экшена и подтвердили его окно выходу. Гульня з'явится в раннем доступе в конце 24-го на 3 основных платформах. Разом з гэтай інфармацыяй каманда Grinding Gear Games раскрыла больш падрабязнасцяў аб некаторых функцыях гульні. Так стала вядома, што ў экшэне будзе так званы канапавы кааператыў, то бок як старыя добрыя сумесная гульня на адным устройстве. І паўнавартасны і кросплей, і крос-прагрэсія паміж актуальнымі платформамі. Ну, гэта вы як бы па трэйлеры можна ўбачыць, што гэта 100%. Ну, як у нас, конечно, прынята гаварыць, што клон Diablo, да, Diabloid, але ўжо, конечно, апошнім... Так, што у меня тут якасць падзе. Што я зноў зараз адвалюся? Не, пакуль што я пакуль яшчэ тут такая... Нешта ў мяне нейкія хвалі. Арэлі ў мяне адбываецца інтэрнетныя. Але, гледзячы зноў-такі на апошнюю Diablo, ўжо і зусім незразумела, хто там зараз трымае сцяг гэтага жанру, хто там зараз галоўны ў экшэны РПГшках такіх. Ну, кажуць, што Path of Exile даволі-такі неблагая. У нас будзе аж 12 класаў персанажаў, 6 з якіх знаёмы па першай частцы. 36 варыянтаў спецыялізацыі, 700 відаў брані, зброі і шмат чаго яшчэ, чаго не хапае гэтым клятым геймерам. У будучыні будуць выпускаць пашырэнні для абедзвюх частак. Распрацоўшчыкі абяцаюць толькі умоўна бясплатную мадэль і ніякіх сістэм плаці, каб перамагчы. Чуеш, Diablo? Вось, так што можаце звярнуць увагу, хто ў прынцыпе не чуў. Я, канешне, сумняваюся, што калі вы вялікі аматар Diabloidаў і вы дагэтуль гуляеце ў гульні, а не проста памятаеце, што калісьці 20 гадоў назад вы гулялі ў Diablo і дагэтуль лічыце сябе аматарам Diablo і Diabloida фанам. Дык вось, хутчэй за ўсё вы чулі пра Path of Exile ці гулялі. Дык вось другая частка. Наступная. Самае найцікавейшае, што я лічу, было нават Рагнарок мяне так не бадзёрыць, як інфармацыя пра Silent Hill 2. Значит, показалі нам чарговы новы трэйлер, рэмейк хорору Silent Hill 2, да, гэта рэмейк, хто не зразумеў, гэта не проста другая частка, гэта рэмейк другой часткі, якая выходзіла хрэнамільён гадоў таму. Рэмейк хорору выйдзе 8 кастрычніка 2024. У трэйлеры распрацоўшчыкі паказалі крыху геймплейных кадраў, на якіх можна ўбачыць, як выглядае актуальная зборка гульні. Значит, у ёй пратаганісту, дарэчы, ёсць вось трэйлер, яго паказалі на State of Play. А ёсць яшчэ 13-хвілінны геймплейны ролик, яго паказалі асобна ў гэту ж ноч. Таксама была прэзентацыя не толькі State of Play, а была яшчэ прэзентацыя, якая датычылася якраз такі Silent Hill 2, і на ёй паказалі яшчэ 13 хвілін канкрэтна геймплея. У гульні пратаганісту Джеймсу зноў трэба наведаць туманнае мястэчка Silent Hill, дзе яго чакаюць адказы і змрочныя таямніцы. Ён тут шукае сваю жонку, і ліст ад якой персанаж атрымаў наўпрост з гэтага месца. І вось ён сюды прыязджае з нагоды разабрацца, што ў іх тут, якой халеры ў іх тут адбываецца. У сваім падарожжы герой сустрэне іншых жыхароў Silent Hill і сутыкнецца з мясцовымі жахамі. Таксама паказалі, ну, як я уже казаў, паказалі 13-хвілінны геймплейны ролик. У ім Джеймс, значит, прыбывае у гэты сам, уключи каляска, там таксама же геймплей, там ёсць другая пасылачка. Джеймс прыбывае Silent Hill, сутыкаецца, як зразумела, з туманамі і пустымі вуліцамі, дзе ён даследуе крывавыя сляды. Значит, што мы там можам бачыць? Нам тут пакажуць і сам горад, і вось гэта ўсё, і вулачкі, і як перасоўваецца галоўны герой. У выніку гэтага геймплея у нас Джеймс знаходзіць дзяўчынку Лору, якую ён бачыў да гэтага. Але ззаду героя з'яўляецца чарговае небяспечнае стварэнне. Карацей, што тут тлумачыць, гаварыць, што канкрэтна ён там рабіў, гэта можна паглядзець у інтэрнэце, знайсці. Што можна адзначыць, і там бачна, зразумела, што перарабілі шмат якія рэчы. Ну, не шмат, не супер шмат. Яны, конечно, графічна ўсё падцягнулі, ўсё прыгажэй выглядае. Добра, што дадалі, напрыклад, ухіленні. Гэта вельмі важна, таму што ў такой гульні, ну, як бы,
замінае асабліва калі карацей у гэтых гульнях дзе твой персонаж займае палову экрана, ну як бы і ворагі часто з'яўляецца ось ты стаяў, ты нікога не бачыў, вось вораг ужо вось так перад табой ухіляцца, тым больш што тут кантактнага бою будзе нашмат болей чым страляніны, таму гэта ўхіленне гэта вельмі важная рэч. Гісторыя будзе такой же, ніякіх там супер-пуперу новаўвядзенняў не будзе, нават нягледзячы на тое, што гэта рэмейк, гэта не рэмастер, то бок гэта не проста графічнае нейкае аднаўленне, гэта рэмейк, то бок нейкае пераасэнсаванне і дзякуй ці напэўна ўсё ж таки дзякуй Богу, гэта ўсё ж таки будзе застанецца тая ж самая асноўная гісторыя, просто нейкія там больш дробныя змянення. Ужо стартавалі дарэчы, пяройдзем да самага балючага ва ўсім гэтым, стартавалі папярэднія заказы гульні і стандартная версія, дай бог здароўя, канешне же не менш за $70, пашыраная 80, але звярніце увагу, не 130. Так што яны яшчэ больш-менш неяк па боску. У абодвух выпадках карыстальнікі атрымаюць тэматычныя маскі. Ну вось што незразумела. У пашыраную версію увойдуць лічбавы саундтрэк і артбук, і яшчэ геймеры змогуць запусціць навінку на 48 гадзін раней афіцыйнага рэліза, які, нагадаю, адбудзецца 8 кастрычніка. Ой, такая, мягко кажучи, пидорская это практика. Затым заплати болей, каб на 2-3 дні раней пагуляць. Просто хочется у твар плюнуть за такое. Ну, як ёсць. Дзякуй Богу, хаця бы не 130. Разумееш, это ёсць у нас таварышы. Дарэчы, слухай, гляжу, трейлер месцамі выглядае, супер цікава, супер прыгожа, скажем так. Ну, не супер прыгожа, карацей, нек по-сучаснаму, а часам глядзіш і нейкае мыла страшное. Там месцамі, калі глядзеў, я заўважаў, што месцамі герой выглядае вельмі, видиш, такі вуглаваты, нейкі такі, як быццам бы са старой PlayStation ён нешта выйшаў, нешта нібыта палігонаў на ім мала, а ён нейкі вострыя плечы, нейкія вострыя локці, нешта такое. Карацей, я не здзіўлюся, калі яе перанясуць. Папазней. Штосьці мне падаецца, неяк выглядае на не ведаю, дзіўна. Ну, Resident Evil выглядаў лепш. Апошні рэмейк 4-й часткі, то бок ёсць куды расці, ёсць да чаго ісці. Карацей, за $70 хацелася б, каб гэта не было такіх пытанняў. Ну, так, хацелось бы за поўны кошт атрымліваць паўнавартасны рэліз, да, цалкам зроблена ўсё. Яно ўсё зрабілі, там усё прыгожа, а не неяк незразумела. Ну, як ёсць. Добра, далей Пяройдзем далей, ужо менш цікавае, там ж самае цікавае мы только што з вами паглядзелі, на мой погляд. Далей будзе Monster Hunter Wilds. Я ведаю, што таксама ёсць аматары ў нас гэтай серыі, але ж працалі дэбютны геймплейны трэйлер Monster Hunter Wilds, дзе прадэманстравалі сутычкі герояў з рознымі монстрамі. Рэліз новай экшн-РПГ у знакамітай серыі намечаны на 25 год для асноўных платформ. У ролику паказалі групу персонажаў, якія відавочна адправіліся на пошукі сваіх саюзнікаў, і падарожжа якраз прыводзіць іх да земляў з новымі пачварамі. Мяркуючы па ўсім, праблемай стануць і суровыя умовы надвор'я накшталт навальніц з маланкамі. То бок, бачыш, навальніцы з маланкамі перашкаджаюць не толькі мне на хутары, але і нашым новым героям. Раней аўтары навінкі распавялі, што фанаты змогуць убачыць у гульні новы ўзровень дэталізацыі істот. Таксама упершыню ў серыі паляўнічы геймера будзе прымаць удзел у цалкам агучаных дыялогах. Ну, такой складанай фармуліроўкай сказаць, што, карацей, галоўны герой будзе размаўляць нарэшце, а не будзе стаяць моўчкі і рабіць выгляд, што я і хата не моя. Вось, так што чакаем на 25-м. Я думаю, што... Ну, я не гуляў ніводну, я не ведаю. Але я ведаю, што яна такая даволі вядомая сярод кансольшчыкаў. Я гуляў ў 2 часткі, которая на свечы выходзіла адна, а другая
World, як Monster Hunters World, здаецца, назвалася. Вось, але я так, па праўдзе, не зразумеў прыкола. І там ты ўвесь час ты не просто грындзіш розных монстраў, типу а ты грындзіш. грындзіш. Ну, тыпу палявання ў цябе ёсць на розных монстраў, ты там нейкім чынам абгрэйдзішся пасля гэтых паляванняў. Ну, мне гэта не зайшло. Ну, паглядзім, што ў гэтай прапануюць. Калі Ну, вось так. Я не памятаю, кааператывы былі, здаецца, кааператыва не было у мінулай частцы у Ворлдзе, хаця я магу памятацца. Але калі б тут быў кааператыў, яны, пэўна, яго б неяк больш выразна рэкламавалі. Выпячвалі бы, я сказаў бы, Так. каб ён Можа, тут у з'явіўся. кааператыве для мяне гэта было б цікавее, так? Па праўдзе кажучы, не ведаю. Ну, у любым выпадку на 25-й год намечаны рэліз, незалежнасці ад таго, чакае Віталь яго ці не, будзе Monster Hunter Wilds, так што звярніце ўвагу. І апошняе, што парадавала шматлікіх аматараў PlayStation, канкрэтна таму, што гэта даволі такая вузкая тэма, Sony і Team Asobi анансавалі на State of Play новую гульню Astra Bot. Яе рэліз адбудзецца 6 верасня на PlayStation 5, а заказы адкрыюць ужо 6 чэрвеня. Astra Bot — гэта цалкам новая маштабная прыгода, якая разгорнецца на прасторах больш за 50 захапляльных светаў. Сярод галоўных асаблівасцяў гульні называюць 6 галактык і больш за 80 узроўняў, на якіх трэба будзе адшукаць каманду Astra. Што я магу вам сказаць? Я падумаў, просто нейкі платформер, але тут занадта шмат прям соніўскай вось гэтай усей тэматыкі. Соніўскага сусвету, так, я крыху паколупаўся, я ўсё ж такі не плейстейшанскі карыстальнік, і трэба адзначыць, што вось гэта Astra, былі і папярэднія гульні, і, напрыклад, адна з папярэдніх з апошніх гэта была Astra Playroom. Вось, яна выйшла ў 2020 годзе, і яна як бы была папярэдне ўсталявана на кожную PlayStation. Гэта такая, тыпу, як это, не мінімал, карцена там была. Адразу... Была, умоўна, як дэмка новых магчымасцяў PlayStation 5 і гэтага... DualSense. Так, яна як бы з'яўлялася бясплатнай дэманстрацыяй, і у гэтай гульні можна было цалкам адчуць, што такое DualSense. Там тыпу неймаверны ўзровень нейкай тактыльнасці, там усе функцыі, ўсё можна убачыць, як яно працуе, і вось для гэтага была створана вось такая гульня Astra Playroom, і яна была, паўтаруся, бясплатная. І у ёй як бы зараз вось гэта Astra Bot, там ёсць прысвечаны доўгай гісторыі Sony PlayStation, героям, якія героям розных франшыз, якія выходзілі на кансолі, усіх шмат з якіх вы можаце сустрэць у выглядзе вось гэтых астработікаў на шляху сваёй вандроўкі. Там, напрыклад, там, я там бачу скриншот Астра, вось толькі што вы бачылі Астра Кратаса, напрыклад. І прычым, што гэта не абавязкова гульняў, якія належалі Sony, ці там распрацоўка вялася канкрэтна пад іх кіраваннем, а там яшчэ былі розныя героі гульняў Bandai, і Capcom, і Square Enix, і Konami, Activision. Вось іх усіх можна будзе сустрэць у гульні, і галоўная ідэя, што вось наш герой вось будзе вандраваць па гэтых вялікіх сусветах, шукаць сваіх сяброў, знаходзіць новых астработаў, і гэта такі вось цікавы платформер, лётае ён на такім цікавым дуалшоку у выглядзе самалёта, летака. І вось такая вот апошняя была прэзентацыя. Это адзінае, што, як я зразумею, яна будзе не зусім бясплатнай. Калі Astra Playroom усё ж такі была бясплатнай дэманстрацыяй магчымасцяў DualSense, была папярэдне ўсталявана на ваш PlayStation, калі вы яе набывалі. А вось ужо гэта гульня Astra Bot, вялікая вандроўка, будзе хутчэй за ўсё каштаваць нейкія грошы, колькі я пакуль сказаць не магу, таму што не знайшоў. Усё па State of Play, мне падаецца, мы паказалі вам усе 14 трэйлераў, абмеркавалі ўсё, што маглі, што паказалі ў гэту ноч. Так. Astra Bot, дарэчы, па яму хочу сказаць, што проста выглядае вельмі
PlayStation-аўскі. Не, я хацеў сказаць наадварот, вельмі па-нінтэндаўскі. Як усе гэтыя платформеры, на якіх там Марыо гуляе шпацыруе па розных сусветах з рознымі ворагамі, сустракае розных там персанажаў. Ну, выглядае вельмі клёва. Я бы такое нават згуляў. Мне падаецца, што ў гэтага будзе нейкі вайб It Takes Two. І калі б яшчэ ўдвох можна было гуляць, то пэўна увогуле была б ідэальная гульня для такого сямейнага нейкага, каб сям'ёю пабавіць час. Вось. Добра, давай тады далёка ад Sony не адыходзім, пагаворым пра тую фінансавую справаздачу і пра тое, што ўвогуле на апошнім знаёмстве з будучымі кіраўнікамі. Зараз у Sony, калі ты памятаеш, Джим Райан 1 красавіка сышоў з Sony, кіраўнік на доўгім часу, які быў кіраўніком Sony якраз PlayStation вось гэтага дывізіёна. І зараз з 1 чэрвеня там будзе два новых кіраўніка, адзін японец, другі амерыканец, здаецца. Вось. І па-першае, яны прадставілі фінансавую справаздачу пра тое, як Sony пачувалася у фінансавым годзе, які закончыўся толькі нядаўна, 2023 фінансавы год, які толькі нядаўна закончыўся. Таксама адказалі на некаторыя пытанні, якія ім задавалі інвестары, і расказалі пра тое, як будзе працаваць стратэгія Sony, што тычыцца гульняў у бліжэйшыя гады. Што цікавае, што тычыцца лічбаў, яны расказалі, што PlayStation 5 на дадзены момант з'яўляецца самым прыбыльным пакаленнем PlayStation за ўсю яго гісторыю. Ну, з аднаго боку, гэта не дзіва, з іншага боку, ну, такое прыемнае дасягненне. Прадэманстравалі вось такі слайд, на якім можна пабачыць, што за 4 фінансавыя гады з 20 па 23 PlayStation 5, пакаленне PlayStation 5 прынесла 106 мільярдаў долараў даходу. Тады, калі за 7 гадоў вось гэтага пакалення PlayStation 4 агулам было зароблена 107 мільярдаў долараў. То бок дынаміка гэтага новага пакалення, яна вельмі добрая. Sony PlayStation 5 гэта сапраўдная друкарская машынка, якая друкуе для Sony, для японцаў грошы. Тут трэба адзначыць, што пакаленне PS4, як я ўжо сказаў, прынесла гэта ўсё за 7 гадоў. Тут на мільярд больш, але гэта за 7 гадоў. І зразумела, што PS5 агулам пераўзыдзе гэтую лічбу ўжо зусім хутка. Незразумела, ці ўлічваецца ў гэтых вось доларах інфляцыя, то бок ці скарэктавана той долар, які быў у 2013 годзе, ён, в прынцыпе, не роўны таму долару, які зараз ёсць у нас, таму што яго пакупніцкая здольнасць, яна зменшылася. Ну так, конечно. Таму, калі тут нешта прыводзіць да нейкіх такіх больш аднолькавых лічбаў, то можа... Так і здольнасць, і трэба ж разумець, і кошт, трэба ж таксама ж, напэўна, неяк улічваць. Ну, за колькі прадавалася, колькі... Тут маецца, дарэчы, на ўвазе не тое, колькі зарабілі на продажах самой кансолі. То бок гэта агульнае, у прынцыпе, незалежна ад... Гэта пакаленне, умоўна, вось тут што адлюстроўваецца, гэта за кожны год прыбытак PlayStation. А пакаленне PlayStation 5 маецца на ўвазе, што вось гэта калі адбываўся жыццёвы цыкл самой кансолі. То бок гэтыя даныя, яны ахопліваюць не толькі саму PlayStation 5, але і ўсё, чым займаўся бізнес PlayStation у гэтым пакаленні, уключаючы таксама продажы PlayStation 4 і выпуск гульняў у гэты перыяд як для PlayStation 4, так і для PlayStation 5. То бок гэта такі кумулятыўны, скажем так, кумулятыўны доход. Вось, што цікавага, важнага нам расказалі. Там яшчэ быў вось такі графік. Ён не вельмі прыемны, гэты графік, таму што ён дэманструе
як у параўнанні з пакаленнем PlayStation 4 у цяперашнім пакаленні гульцы выдаткоўваюць грошы на свае гульні. Дык вось на паўнавартасныя гульні у агульным вось гэтым процентах прыбытку выдаткі на адзіночныя гульні, то бок на full game контент, калі ты один раз набываеш гульню, вось яны зменшыліся на 12%. З аднаго боку гэта можа быць звязана з тым, што ўсё астатняе падрасло вельмі значна, і аўтаматычна там нават у абсалютных лічбах таксама маглі падрасці гэтыя продажы адзіночных гульняў, але вось адносна яны на 12% скараціліся. Пры тым, што для PS5 шмат якія гульні зараз каштуюць ужо па $70, то бок цэны значна падаржалі. Пры гэтым выдаткі геймераў на DLC, на ўсялякія баявыя пропускі, на касметыку агулам яны выраслі па-рознаму. На аддоны, як мы кажам з табою, яны выраслі на 176%. На сервисы 57%, гэта сервисы периферии, крацей агулам 176%, гэта DLC, баявыя пропуски і касметыка, якую набываюць унутры гульні. Шмат у чым, я думаю, гэтаму паспрыяў Fortnite, таму што яго папулярнасць прыйшлася на канец PlayStation 4 пакалення і на пачатак і цяперашні стан PlayStation 5. І вось усе гэтыя мікратранзакцыі, якія ў Fortnite адбываюцца, яны таксама ж залічваюцца у доход нейкай часткі. Ну вот не толькі сам Fortnite, колькі палітыка таго, што большасць зараз распрацоўшчыкаў, выдаўцоў яны падзяляюць свой контент на вот этой DLC, пропускі. Калі там пры PS4 яшчэ больш-менш, дык пры PS5 уже зразумела, уже это нашмат болей зарабілася. Так, для новых гульняў такі ландшафт гульнявы становіцца больш жорсткі, і усе выдаўцы яны апантаныя ідэямі таго, як зрабіць сваю GTA онлайн ці сваю Genshin Impact, каб варочаць проста нейкімі нерэальнымі сумамі. Вось, а што тычыцца, што цікавіць нас у першую чаргу, гэта тое, як PlayStation, як босы PlayStation будуць адносіцца да выпуску сваіх гульняў на ПК. І як яны расказалі, усё будзе даволі проста. Эксклюзівы, адзіночныя гульні, якія выходзяць на PlayStation, цягам некалькіх гадоў яны будуць заставацца часовымі эксклюзівамі выключна PlayStation, а потым будуць з'яўляцца паступова на ПК. А тое, што тычыцца мультыплеерных гульняў сервісаў, такіх як Helldivers, такіх як той же Concord, што мы ўзгадвалі, што прадэманстравалі на State of Play, яны будуць у Day One выходзіць таксама і на PlayStation 5, і таксама на ПК. Такой стратэгіі будуць прытрымлівацца, і, здаецца, яна можа быць для Sony даволі прыбытковай. Як мне падаецца, яны штосьці пакідаюць і для сваіх кансоляў, для PlayStation 5 адзіночныя гульні, эксклюзівы, за якія іх прынамсі любяць, і ў той жа час зарабляюць на ПК, калі вось такія гульні, як Helldivers, выстрэльваюць. Там у Твітары разгарнулася такая дыскусія, што тыпу, пэўна, гэта не самая, што ПК-геймеры наўрад ці яны будуць набываць PlayStation, каб там у Day One пагуляць у нейкія эксклюзівы, таму што яны седуны, на ПК выходзіць шмат гульняў ім хапае, і наўрад ці яны будуць бягуць аддаваць яшчэ $500, каб набыць нейкую гульню. Такое можа быць, але гэта, такія, як бы, не распаўсюджаныя. Так, і з тых, там нават гэтыя апытанкі ладзілі ў Твітары, з таго, што я бачыў, ПК-геймеры адказваюць, 75% умоўна адказвае, што яны могуць і пачакаць год-другі, а вось тыя яшчэ 25, яшчэ чвэрць, яны кажуць, што так, гэта можа выхад нейкай цікавай гульні на PlayStation 5, якую ты там першую частку, скажем так, пагуляў на ПК, другая на ПК з'явіцца толькі праз 2 гады, то так, вось гэта чвэрць, яна гатовая набываць PlayStation 5. То бок... Вот табе нават адразу пытанне. Ось ці ёсць такая гульня,
у сабе ці можаш ты такое сабе уявіць гульню ці працяг нейкай гульні выхад якой бы на Sony PlayStation прымусіў бы цябе яе купіць ці ёсць такая серыя можа быць што-небудзь такое что ты любіш Mass Effect 4 з Шепардам і з Ліарай ці Sony. У курва з казыроў зайшоў Гэта б я дакладна пэўна не змог бы дачакацца больш то бок ўсё табе тыпу BioWare кажу ўсё вось он табе Віталь Mass Effect 4 і ты такі і ідзеш і набываеш у краму PlayStation. Так слухай GTA 6 ходзяць чуткі, што 6 GTA, якая выйдзе хутчэй за ўсё у восень 2025 года праз паўтары гады, яна дэбютуе выключна на кансолях, на PlayStation 5, на Xbox. Вось. А ПК-геймераў, як і з GTA 5, іх зноў цераз калена перакінуць, ці што з імі зробяць, і год ці два давядзецца чакаць, пакуль з'явіцца на ПК. Вось. Што рабіць? Як рабіце, што хочаце. Мне гэта ніяк. Хай выходзіць, дай Бог і здароўя, і сім, хто і рабіў. Я вось таксама больш рухаюсь у бок таго, каб тады праігнараваць, і проста будзем чакаць, калі выйдзе гэта ўсё на ПК. Але з іншага боку, гэта ж GTA незразумела. Вось, таму у выпадку з Mass Effect у мяне б не было ніякіх тых... калі б гэта сапраўды быў Mass Effect, які... то бок ты б такі паглядзеў трэйлеры, такі, курва, гэта ж яно. Вось, то гэта быў бы instant buy, а калі GTA 6, то я, пэўна, яшчэ сумнеюся. Паглядзім, што будзе ў 2025, дзе мы ўсе будзем у 2025 годзе. Вось, гэта тое, што хацеў сказаць пра справаздачу Sony. Што яшчэ трэба зазначыць, мы ўжо, пэўна, будзем зварочвацца. На наступным тыдні пачнуцца усялякія, скажам так, не E3. Not E3. Раней, пачатак лета, гэта была, як яна называлася? E3 яна называлася, таму што там было Экспо... Electronic Expo штосьці там. Не памятаю, карацей, што. Так. Вось. А зараз замест гэтага E3 Electronic Entertainment Expo. Всё, зразумела. Зараз замест гэтага E3 аднаго вялікага фэста, які таксама доўжыцца некалькі дзён, у нас ёсць некалькі маленькіх фэстаў, якія пачнуць ужо адбывацца з чацвярга 6 чэрвеня. Не ўпэўнены, што вось гэта гарыла калектыў штосьці там вартая ўвагі, але нас таксама чакае Summer Games Fest, на якім шмат чаго цікавага могуць паказаць, у тым ліку BioShock 4, напрыклад, ёсць такія чуткі, што могуць прадэманстраваць. Штосьці пакажуць па Death Stranding у другім. BioShock 4, а гэты, хто Юду распрацоўвае, ён звольніўся? Я проста не шыбка ведаю, хто там зараз з распрацоўшчыкаў. Так, а ён... Ці Джудас не яны робяць? Так, што это... Господи, аніме. Я ўсё бачыў. З тентаклямі, ага. Карасуга. Без тентакляў. Джудас выдаўцом гэтай гульні з'яўляецца... А хто выдавец? Ghost Story Games. Карацей. Карацей, не 2К, ок. Так, Кен Левін робіць гэты Джудас для Ghost Story Games, а 2К, я так разумею, валодае правамі на серыю BioShock, і там, у прынцыпе, штосьці можа там прадэманстраваць. Вось, таксама Summer Games Fest — это тое самае цікавае, што будзе ў пятніцу, што адбудзецца ў пятніцу. Хутчэй за ўсё нам трэба будзе гэта пастрыміць. Не ведаю, калі атрымаецца, у цябе не атрымаецца. А там час у колькі там паказалі, у колькі? 5 гадзін дня па Eastern Time. Гэта 11 гадзін вечара.
Не, ну так 11 уже як-небудзь дацярплю, ну уже. Запалкі ў вочы. Ці нават 12. 11 гэта хутчэй за ўсё па Чорт. Варшаве. Ну, карацей, будзем штосьці думаць. Вось, таксама будзе Devolver Direct, але ён ужо будзе зусім, я так разумею, уначы. Мы гэтага не зможам паглядзець, адбудзецца, але там таксама можа быць шмат чаго цікавага, шмат цікавых індзі-гульнушак. Ну так, Вось, так. Future Games Show нейкі адбудзецца, не ведаю, што такое, але будуць, напрыклад, Latin America Games Showcase. Гэта, я так разумею, распрацоўшчык. Падыход. Так. Woman-led Games Summer Games Fest, штосьці прызначанае менавіта для жанчын-распрацоўшчыкаў. Вось, і штосьці тыпу Future Games Game Show, што там будуць дэманстраваць, я не ведаю, але чамусьці тут узгадваюцца Final Fantasy 7. І RDR 2. Гэта Games Radar, нейкі івент, у якім акцёры, якія гралі Артура у Red Dead Redemption і Тифу у Final Fantasy, яны будуць яго весці. Вось, самае цікавае, пэўна, адбудзецца ў нядзелю 9 чэрвеня. Гэта будзе Xbox Games Showcase. Ой, 12:00 ET, гэта значыць ужо гадзіна ночы, так? Правильно я подлічыў? 12:00 ET, ПМ, 6... Не, слухай, гэта 6 вечара, 18. А чаму там было? Тому што там 5 А, там 5 было, а не 1. Я не ж потом там было 11, я накину. Ну так добра. Не, пачакай, гэта раніца атрымліваецца тады. Гэта 5 ПМ ET. Давай яшчэ разглянем. 5... Бачыш, там ПМ, а тут АМ чамусьці адкрываецца. Пам-пам-пам, во. Не, ўсё адно я пішу. 5 ПМ ET, гэта тыпу поўнач. Як это працуе? Ну так, пэўна, гэта будзе раніца у нядзелю. Ну, раніца атрымліваецца. Ну, раніцу ў нядзелю няблага. Карацей, калі мы разбяремся з усімі гэтымі гадзіннымі паясамі, будзем увогуле трымаць вас, як это сказаць, у тонусе. У тонусе яшчэ ў панядзелак будзе Ubisoft дэманстраваць свае гульні. Карацей, калі вы не хочаце прапусціць нейкіх анонсаў, мы будзем думаць, што мы зможам пастрымаць, што не зможам пастрымаць. Пра ўсё будзем пісаць у тэлеграм-канале. Спасылку на гэты тэлеграм-канал Відзіка вы знойдзеце ў апісанні пад гэтым відэа. Відзіка бы што, заходзьце, подписывайтеся, будем там... Ты так сказал, типа, Відзіка бы што? Будем там вас папярэджваць пра тое, што будзе адбывацца, што будзе выходзіць, што тычыцца якраз такі вось гэтых прамых трансляцый, прамых эфіраў, і ці будзем штосьці з гэтага мы рэстрыміць. Вось, на гэтым, у прынцыпе, ўсё. Давай яшчэ раскажам крыху пра каментары. Так, короче, хутенько комментарол. Так, значится, товарищ неместный написал, что... вот, за сапраўды важных пытанняў, товарищ неместный. Дякую за працу, есть питание, что набыть. PS5, компьютер, ці кинуть усё у сраку и набыть хутор. Тут, мне падаецца, адназначны адказ. Ну, конечно, зразумела, набудьте хутор, а на тыя грошы, якія у вас застануцца, ці камплюктер, ці PS5, я ўсё ж таки, конечно, бы ставіў на камплюктер. Навошта вам PS5 там? На камплюктер, так, калі ўсё з часам выходзіць на камплюктеры, то сэнс PS5 толькі калі атрымоўваць гэта раней. Ну і танней, зразумела, таму што сабраць добры камплюктер это таксама ўсё ж такі даражэй, чым PlayStation 5 будзе каштаваць. Ось так. Далей, Алексей Маркевич, я, карацей, згадываў гісторыю пра тое, што у мяне зляцелі запісы майго аднаго выпуску, майго відэа. Я не мог усё успомніць, як называецца гэта хреновіна ў Microsoft, у Windows, якая не Office, але ў ёй можна пісаць, яна называлася WordPad.
яна была выдалена Microsoftом нейкі пэўны час таму. Так, пан Грач, конечно, усе гэтыя тэхналогіі шыіда ды відэагульні ўсё цікава, але мы сталі забывацца на галоўнае, колькі каштуе КГ клубніцу на заходнім. Чаго ўсё пачыналася? Чаго пачынаўся Відзік? Дарэчы, трускаўкі ўжо прадаюцца ў Новгарадку. Паняцця не маю. Я што, я куды-небудзь езджу, я ж тут на хутары, як той самы. Як той сыч сяджу, абрастаю, як сабака лесніка. Не, я праз тыдні 2-1.5 паеду на Мінск, пагляджу, колькі там яны зараз каштуюць у Мінску на заходнім. А ты ў сябе паглядзіш і будзем параўноўваць. Ці ты ўжо можаш сказаць? Я бачыў, здаецца, я бачыў за 12,5 злотых, але я не зразумеў, што. Ну, тут каля мясцовага магаза людзі прадаюць у пудэлках, у коробачках. Ты бок не лежыш за кілаграм ці за коробачку? Ну, так. 12,5 злотых, гэта колькі? Гэта 10 рублёў? Я думаю, што калі яны прадаюць у коробачках, гэтай коробачкі аднолькавыя па памерах, то хутчэй за ўсё яны там адразу... Ну, тыпу, 10 рублёў. Умоўна, там на паўкілаграма выглядала гэтая коробачка. 20 РКГ? Ну, нешта дарагавата. Хаця яна, можа, там прыгожая якая. Ну, карацей, я таксама пагляджу, колькі гэта каштуе. Але гэта не на наступным відзіку. Я вам яшчэ не змагу прадставіць інфармацыю. Таму што жонка нядаўна казала, яна выходзіла, бачыла, здаецца, ўжо па 6 злотых яны. То бок тут з кожным тыднем цана можа змяншацца. Ну. Так, яны ж зараз сезон. Так, далей. Так, Сергей Мухін з сур'ёзнымі пытаннямі. Дарэчы, я не буду ўсё чытаць увесь каментарый, але агулам пытанне да Віталя, як з гучнасцю гэтага корпуса ад Fractal Design. Як ён пагрыміць, не грыміць? З гучнасцю. Тут ён, я ўсё ж такі заўважу, што ён тут глядзеў агляд Gamer Nexus, Gamers Nexus, такі вядомы тэхнаканал заходні. Я таксама яго глядзеўшы. І там, наколькі я памятаю, праблема з гучнасцю была ў тым, што вось гэтыя вентылятары, якія на кулеры знаходзяцца, яны размешчаны такім чынам, што ўпрытык да гэтага самага. Да сценкі? Да сценкі, так. Яна бразгае праз гэта? Не бразгае, яна... Там ствараецца такі поток паветра, праз тое, што на стенкі гэтага корпуса не круглыя, а такія прамавугольныя вулікі. Вось, бачыш? А я, набыўшы кулер, у якога незвычайнае крыху размяшчэнне вентылятара, ён знаходзіцца там бліжэй да працэсара, то бок знешні бок. Вось тут сам кулер, а вентылятар, які гэта ўсё задувае паветра, ён знаходзіцца бліжэй да працэсара, да сокета, то бок тут не ствараецца такая турбулентнасць і гук цішэйшы, чым у Gamer Nexus. Карацей, просто вентылятор з таго боку кулера. Звычайна ён атрымліваецца бліжэй да сценкі, а ў цябе бліжэй да працэсара. Ну так. І з-за конт гэтага я просто пачытаў, паглядзеў, як збіраюць іншыя людзі, кажуць, што вось гэта значна зніжае гук. Ну, прынамсі, я пра камплюктер хачу на тыдні у нядзелю, прынамсі. Спадзяюся, што паспею зрабіць відэа, дзе ўсё раскажу, на ўсе пытанні яшчэ раз адкажу і зможаце іх пабачыць дзесьці таксама ці ў твітары выкладу спасылку ці дзесьці карацей знойдземся. Вось, таму такая інфа. Я тебя зразумеў. Так, далей. Алексіс Глінскі, я прачытаю, як правильно чытаецца, пра сабаку Алексіс Глінскі. Рабашка ласка. Так, раю Віталю глядзець Dark, гэта серыял, пра які ты гаварыў, у арыгінальнай агучцы на нямецкай мове з тытрамі. Зусім па-іншаму спрымаецца. Ну так, халера, это ты чытаеш, а не глядзіш. Мне так не падабаецца такое, калі табе... Гэта як з анімэ, таксама анімэ заўсёды ўсе казалі, што трушна глядзець у агучцы і з субтітрамі. Але ж хочацца не чытаць, а паглядзець штосьці
Каб яшчэ сядзець напруджвацца 2 гадзіны, Ну, так. гэта ўсё канцэнтравацца. Адзінае, я скажу, што мне вельмі спадабалася, я так глядзеў бягучы па лязе, правильно? Бягучы па лязе, таму што я быў падрыхтаваны, што гэта аўдыёвізуальнае кіно. І я зразумеў, што вось агучка дакладна тут павінна быць арыгінальнай, што тут будзе ўсё сапсаванае дубляжом, і я вось тут я ўжо ўключаю, там то больш яны гавораць не тое, каб супер там дыялогі гэтыя мільярдныя, там сапраўды шмат візуалу, і гэта было сапраўды кайфова. Так, ну што, я апошняе, гэта не столькі канкрэтна нейкі каментарый, а так, супольнасць незадаволеная, што мы не прыгадалі беларускае паходжанне Йохансену мінулы раз. Вот так, что маці яе паходжання, ты ведаеш, що маці яе з Беларусі, ну то бок як бы нібыта аднекуль адсюльці, то з Мінску там ці паходжанне, гэта ў тым сэнсе, що можа яе там бабка там была, там нарадзілася, не ведаю, я шчыра так глыбока не лез. А у Вікіпедыі написано, што здаецца Поланд Раша, ну вот так, ну зразумела, як заўсёды. У нас нашых заўсёды так, ці да рэчы паспалітай запісваюць, ці да расійскай імперыі. Беларусі лічы, што не існавала да 90-х. Вось такая інфармацыя. І да рэчы, наконт Вікіпедыі яшчэ адна заўвага, што калі мы там пра Абаму шукалі, што там літаральна на радок ніжэй была беларуская Вікіпедыя, што маглі скарыстацца, падняць канверсацыю беларускай Вікіпедыі, пачытаць там пра Абаму. Вось, але, канешне, гэта не наезд, гэта просто была такая заўвага. Вось, падаецца, што і ўсё. Падаецца, што і ўсё з нейкіх важных заўваг. Надвор'е ўсё ж такі не перашкодзіла. Уже сонца ўжо вылезла, слух, уже сонца вылезла. Наадварот, якраз зараз спадаецца хмары. Што зробіцца з гэтым надвор'ем? Ну, што, ў прынцыпе, на этом і ўсё. Дзякую вам усім вялікі, што вы даглядзелі гэта відэа да канца. Спадзяюся, вам усё спадабалася. Націскайце лайкі, падабайкі, можаце дызлайкі, гэта як лічыце. Таго вартым, пішыце абавязкова каментарыі. Напішыце нам пра ўладара пярсцёнкаў, нават калі не знойдзецца супер-пупер лоравы чалавек. Хоць хто што, хоць ведае, можа, нехта недзе калісьці сустракаўся з гэтымі пытаннямі. Нешта мы яшчэ хацелі, каб слухайце, у меня пытанне яшчэ такое. Мы абмяркоўвалі пра PlayStation, пра гульню, якая можа вас прымусіць набыць PlayStation. Напішыце, вы нават цікава, што такое павінна выйсці, ці што такое павінна анансаваць, што выйдзе толькі на PlayStation, чтобы прымусіла вас яе набыць. Вось я б хацеў паглядзець, што у нас да чаго у нас людзі схільны, за што гатовы прадацца гэтым клятым япошкам. Вось. Все, усім вялікі дзякуй і да сустрэчы. Сачыце за намі ў тэлеграме абавязкова, таму што сапраўды будзем зладзім якія гэтыя самыя онлайн, а вы нават пра тое не даведаецеся. Все, усіх абдымаем. Вялікі дзякуй, бывайце.